Пасланне да філіпянаў. Раздзел 4. Таму, мае ўмілаваныя браты, па якіх сумую, радасць і вянец мой, так трывайце ў Пану, умілаваныя. Прашу Эводію і Сінтыхею быць аднадумцамі ў Пану. Таксама і цябе прашу, блізкі сябра, дапамагай ім, бо яны змагаліся за Евангелле разам са мною і разам з Кліментам ды іншымі маімі супрацоўнікамі, імёны якіх упісаны ў кнігу жыцця. Радуйцеся заўсёды ў Пану. Яшчэ раз кажу, радуйцеся. Лагоднасць вашая няхай будзе вядомая ўсім людзям. Пан блізка. Ні пра што не турбуйцеся, але ў кожнай малітве і просьбе з удзячнасцю адкрывайце вашыя жаданні перад Богам. І спакой Божы, які пераўзыходзіць усялякі розум, будзе аберагаць сэрцы вашыя і думкі вашыя у Хрысце Езусе. Нарэшце, браты, што ёсць праўдзівае, што годнае, што справядлівае, што беззаганнае, што ласкавае, што хвалебнае, калі гэта нейкая цнота або нешта годнае пахвалы, пра гэта думайце. Чаму навучыліся і што прынялі, і пачулі, і ўбачылі ўва мне, тое чыніце, і Бог спакою будзе з вамі. Я вельмі ўзрадаваўся ў Пану, што вы зноў клапоціцеся пра мяне. Вы і раней клапаціліся, але вам не ставала нагоды. Кажу гэта не таму, што маю патрэбу, бо я навучыўся быць задаволеным тым, што ў мяне ёсць. Я ўмею быць і ў прыніжэнні, умею быць і ў дастатку. Я прывучыўся да ўсяго, і насычацца, і галадаць, і быць у дастатку, і цярпець нястачу. Усё магу ў тым, хто мяне ўзмацняе. Аднак вы добра зрабілі, раздзяліўшы са мною маё цярпенне. Ведаеце таксама вы, філіпяне, што ў пачатку абвяшчэння Евангелля, калі я выйшаў з Македоніі, ніводная супольнасць, апроч вас адных, не далучылася да мяне ў справе давання і прыняцця. Вы таксама некалькі разоў дасылалі мне ў Тэсалоніку, калі я быў у патрэбе. Кажу не таму, што шукаю дару, але шукаю плёну, які памнажаецца на вашую карысць. Я атрымаў усё і маю празмерна. Я забяспечаны ўсім, атрымаўшы ад Эпафрадыта дасланае вамі салодкі водар, ахвяру прыемную, якая падабаецца Богу. А мой Бог няхай задаволіць усялякую вашу патрэбу паводле свайго багацця у хвале у Езусе Хрысце. Богу ж і Айцу нашаму хвала на векі вечныя. Амен. Прывітайце кожнага святога ў Хрысце Езусе. Вітаюць вас усе браты, якія тут са мною. Вітаюць вас усе святыя, а найбольш тыя, што з дому Цэзара. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста з духам вашым. Амен.